Вот тут номера всех служб экстренных. Если произойдет пожар, если вдруг будет грабители какие-нибудь или еще что-нибудь, чтобы ты знал, куда позвонить. Запомнил номер какой? 101. Правильно, молодец. Інфармацыю і буклеты аб правілах пажарнай бяспекі і паводзінах пры ўзгаранні ў шматдзетнай сям'і Трухановіч бяруць ахвотна і слухаюць уважліва. Не для галачкі. Што такое пажар, яны добра ведаюць. 10 гадоў таму здарыўся ў іх доме. Прычына — дзіцячыя гульні з агнём. Навучаныя горкім вопытам, цяпер пытанне супрацьпажарнай бяспекі трымаюць на пастаянным кантролі. А супрацоўнікі МНС — госці вядомыя і заўсёды чаканыя. Бо разумеюць, выратавальнікі прыходзяць не каб пакараць, а дапамагчы. Что надо делать, когда уходите из дома, как вызывать спасателей, как электроприборы. И сейчас лето, как пользоваться, ну, не как пользоваться, как правила поведения безопасного на водоеме. Я считаю, что это необходимо, так как это помогает обезопасить себя и мою семью. Зараз у супрацоўнікаў Баранавіцкага гарайаддзела па надзвычайных сітуацыях гарачая пара ва ўсіх сэнсах. Каб не дапусціць росту пажараў, трэба дайсці да кожнага, хто ў групе рызыкі. Знаете, сколько у нас пожаров произошло? Уже с начала года 51 пожар произошел. 10 человек погибло. Сегодня ночью сгорел еще один человек у нас. Што б ні казалі, такія рэйды — справа эфектыўная, лічыць стараста вёскі Цешаўля Михаил Прыход, сам у мінулым начальнік пажарнай аварыйна-выратавальнай часці. Огромное спасибо сотрудникам МЧС, которые регулярно посещают одиноких престарелых, одиноко проживающих, многодетных семей. То, что проводится мероприятие с сотрудниками МЧС совместе с исполкомами сельских советов, это огромный вклад ради спасения человеческой жизни. За 5 месяцев мы проверке подвергли порядка 12 тысяч домовладений, в том числе около 7,5 тысяч социально уязвимой категории населения. Мерам обучения правилам пожарной безопасности, инструктированию подверглось порядка 37 тысяч человек. И сегодня мы являемся дирижерами в этой пожарно-профилактической работе для того, чтобы совместно с другими субъектами профилактики все-таки попытаться попасть в каждый дом, в каждый двор, значит, в каждую квартиру. Але перш за ўсё аб уласнай бяспецы кожны павінен клапаціцца самастойна, не забываць і аб тых, хто побач. 2 ліпеня падчас пажара ў адным з баранавіцкіх інтэрнатаў эвакуіраваць прыйшлося 25 чалавек. На шчасце, пацярпелых няма. Сям'і, у пакоі якой узнікла ўзгаранне, на момант здарэння дома не было. Аліса Грыгарчук, Юрый Цітоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».